Чаму Зеленскі згадвае Беларусь у лісце да Пуціна? Ці пачаў у развяз перамовы з афіцыйным Менскам? Што зменіць размяшчэнне ядзернай зброі ў Літве? І што стаіць за вучэннямі сілавікоў па ўсёй краіне? За што насамрэч арыштоўвалі спевака Хлястова? Тут Ганна Соўць, гэта «Пік свабоды». Мы падсумоўваем галоўныя падзеі гэтага тыдня. У нашым эфіры палітычны аглядальнік Юрій Дракахрус, літоўскі вайсковы эксперт Дарус Антанайціс, прадстаўнік Белпол Владзімір Жыгар і музыказнаўца Аляксандр Чарнуха. Стаўце падабайкі, каментуйце, пашырайце гэтае відэо. А да нас далучаецца палітычны аглядальнік Юрій Дракахрус. Вітаю, Юрый. Прывітанне, Ганна. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі апублікаваў адкрыты ліст расійскаму прэзідэнту Владзіміру Пуціну, у якім прапанаваў сустрэцца і скончыць вайну ў фармаце «паміж намі і вамі». Вы хочаце ўцягнуць яшчэ больш вайну Беларусі, зараз мы вымушаны рыхтавацца яшчэ і да гэтага, напісаў Зеленскі. Юры, паводле вас, які беларускі кантэкст публічнага звароту Зеленскага да Пуціна? У тым, што Зеленскі ўжо неаднойчы апошнім часам гаварыў пра тое, што ёсць пагроза распаўсюджання баявых дзеянняў на Беларусь, на тое, што з тэрыторыі Беларусі будуць нанесеныя удары па Украіне. І в дадзеным выпадку ён это паўтарыў. Дарэчы, в этом лісце он кажа пра далёкія планы Расіі, шматгадовыя на 27 на 28 год вайны. І не выключана, што калі Зеленскі гаворыць пра Беларусь, пра удзел Беларусі, уцягванне Беларусі ў вайну, ён мае менавіта гэтыя далёкасяжныя расійскія стратэгічныя пляны, таму што вось зараз ніякія назіральнікі, ні украінскія, ні заходнія не бачаць у Беларусі канцэнтрацыі расійскіх войскаў, расійскай тэхнікі, але тое, што магчыма Расія мае такія далёкія пляны з такой грунтоўнай падрыхтоўкай новага ўварвання з боку Беларусі. Магчыма, менавіта пра гэта Зеленскі казаў і раней і прыгадаў в гэтым лісце, бо гэты ліст фактычна тычыцца стратэгічных пытанняў. І ён, як элемент этой стратэгіі, прынамсі расійскай стратэгіі, магчыма, і прыгадвае Беларусь. А сам по сабе этот ліст, гледзячы па ўсім, пэўная рэакцыя на заявы амерыканскага боку, на заявы дзяржсакратара Марка Рубіо пра тое, што амерыканцы прыпыняюць, дакладней, свой удзел у перамовах. І Зеленскі робіць такі даволі цікавы ход, скажам, што калі няма пасярэдніка, калі няма медыятара, давайце пагаворым наўпрост. Як на это адрэагуе Кремль? Хутчэй ніяк, но ў дадзеным выпадку Зеленскі паказвае свету і тым жа амерыканцам, што справа не толькі ў тым, што амерыканцы падштурхоўвалі, так сказать, Трампу нужен мир, а маўляў, Украіне не патрэбны. Нет, он паказаў, нам патрэбны мир. Дзякуй, Юра. На гэтым тыдні некалькі крыніцаў паведамілі, што кіраўнік французскай выведкі Нікаля Лернер у Менску сустрэўся з Александром Лукашэнкам. Крыніца інфармацыйнага агенцтва «Позірк» пацвердзіла, што візіт у Менск адбыўся па даручэнні прэзідэнта Францыі Эмануэля Макрона. А вось што сказаў «Свабодзе» экс-прэтэндэнт на пасаду прэзідэнта Беларусі на выбарах 2020 году Валерый Цапкала, які паведаміў пра гэты візіт са спасылкай на свае крыніцы вартай даверу. Совершенно очевидны вопросы, которые интересуют Францию. Франция, как известно, является единственной страной, которая имеет ядерное оружие в Европейском Союзе, после того, как из Евросоюза вышла Великобритания. Поэтому, конечно, ее роль в плане и стратегического сдерживания, и в контексте общей европейской безопасности, она, конечно, может быть даже самая важная из всех стран, которые входят в состав Евросоюза. Поэтому звонок французского президента Лукашенко в контексте так называемых учений с использованием ядерного оружия, он был не случайным. И естественно, что после этого звонка последовал визит руководителя французской разведки, который, с моей точки зрения, выполнял
не чисто функцию представителя президента Франции, а, возможно, он имел и гораздо более значимую миссию. Это попытка выстраивать новые отношения с белорусской диктатурой со стороны ЕС, всего Европейского Союза. Ну і на момант нашага эфіру мы не маем афіцыйнага пацверджання гэтага візіту, але пра тое, што Макрон дашле на перамову ў Менск свайго прадстаўніка, Лукашенко заяўляў 29 траўня ў Астане. А падчас свайго званка Лукашэнку ранейшого Макрон сярод іншага заклікаў яго зрабіць рэальныя крокі для паляпшэння адносін паміж Беларусю і Еўразвязам. Юрый, ці можна сказаць, што вось ужо пачаўся перамоўны працэс паміж Еўразвязам і Лукашэнкам, да чаго неаднаразова заклікала былая палізняволеная Марыя Калеснікава? Ну, я бы пакуль так не казаў. Ну, з аднаго боку ён фактычна пачаўся. Прэзідэнт адной з самых буйных, самых важных краінаў Еўропы, Эммануэль Макрон, патэлефанаваў Лукашэнку, гледзячы па ўсім. Там быў этот візіт прадстаўніка французскай выведкі, не быў. Ну, в любым выпадку, як бы гледзячы па ўсім, размова працягнецца. Ці ператворыцца гэта ў размову больш шырокую, больш такую інстытуцыйную, калі будзе прызначаны, скажем, адмысловы прадстаўнік, калі, ну, скажем так, калі Европа будзе паводзіць себя так, як Трамп. Это яшчэ невядома, віламі па вадзе пісана. Але вот гэтыя контакты, прынамсі сам звонок, скажем, Макрона, сведчыць пра тое, што ранейшыя тэзы, што Лукашенко соагрэсар і таму з ім няма пра што размаўляць, і Лукашенко толькі марыянетка Крамля і таму няма пра што з ім размаўляць, ну, яны як бы адхіляюцца ў бок. Ёсць пра што размаўляць. Ёсць пра што размаўляць. І я думаю, Валер мае рацыю, што адна з тэмаў – это ядерная бяспека. Я хочу нагадаць, што на пачатку траўня адбыліся польска-французскія вучэнні, на якіх, дарэчы, таксама імітаваліся ядерныя удары па Беларусі, ну і па Расіі. А ў сярэдзіне траўня Расія з Беларусю правяла вельмі маштабнае ядернае вучэнні. Таксама большая частка была на тэрыторыі Расіі, там былі вучэнні і стратэгічных сілаў, але і тактычнай зброі ў Беларусі, так сказать, з імітацыяй удараў. Ну, Францыя ядерная дзяржава, Беларусь дзяржава, на тэрыторыі якой вот размешчана ядерная зброя. Ёсць пра што пагаварыць. Вот ядерныя праблемы – это важныя праблемы. Акрамя таго, я думаю, тэмай была і Украіна, і вот гэтыя заявы Зеленскага пра пагрозу з беларускага боку, патэнцыйную пагрозу, магчымую пагрозу. Наколькі яна актуальная, цяжка сказаць. Ну вот, магчыма, Макрон і пацікавіўся, і прадстаўнік выведкі таксама пацікавіўся. Што тычыцца больш шырокага фармату, з далучэннем усяго Еўразвязу, складана сказаць, таму што мы бачым розныя сігналы. Напрыклад, тая ж Літва не збіраецца весці дыялог з Беларусю, не збіраецца, напрыклад, ісці на саступкі Злучаным Штатам наконт адкрыцця транзіту для беларускага калія. Недавно, дарэчы, міністры замежных спраў Украінавага Еўразвязу ухвалілі рашэнне аб трыбунале над военными злочинцами, и там размова ідзе не толькі про Путина. Вось, так что ситуация такая довольно разнастайная, и тому сказать, что вот что Еўразвяз уже вот цалкам выбрал, решил, все, теперь будзе як Трамп. Як мінімум не. Але вот такія як бы сігналы, такія жесты, якія мы бачым, сведчаць пра тое, што прынамсі адзінадушша в этом пытанні няма. І прынамсі ёсць жаданне, што называецца, прамацаць глебу, а паглядзець, а што там прапануе, а што скажа Лукашенко, а што ён можа. Акрамя таго, не выключана, ну, она такая крыху гіпатэтычная версія. Справа ў тым, што в Еўразвязе ведуць размовы і пра перамовы з Пуціным.
А як мы памятаем, Трамп уласна запросіў Лукашенко, як бы пачаў этот медовый месяц Лукашенком, каб ён быў пасярэднікам у размовах з Путиным. Так Лукашенко можа быць пасярэднікам ці перадатачным звяном, ці паштовым голубам у камунікацыі з Путиным не толькі для Трампа, но і для Макрона, напрыклад, і для еўразвяза. Магчыма, і гэта была тэма. Ну, Валерый Цыпкало мяркуе, што асноўнай тэмай было якраз зняццё санкцый на калійныя ўгнаенні. Увага, мы вернемся да размовы неўзабаве. На гэтым тыдні мы пачалі новы фармат «Піка свабоды». Ад панядзелка да чацвярга ўвечары глядзіце на нашым YouTube-канале выпускі навінаў. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. А мы вяртаемся да размовы з Юрыем Дракахрустам. Юрый, скажыце, калі ласка, а што Францыя, што Макрон мог бы прапанаваць Александру Лукашенку? Ну, па-першае, ён мог прапанаваць паразуменне і патлумачыць, што ну вот мы зрабілі імітацыю ядерных удараў, вы зрабілі імітацыю ядерных удараў. Ну давайте мы як бы хай імітацыі застануцца імітацыямі. Давайте абмяркуем як бы што хто будзе рабіць в пэўных сітуацыях. І каб у нас быў з вами канал бяспекі, каб хтосьці з нас не перанерваваўся, не перарэагаваў в какой-то ситуации, как мы вот с вами были в контакте. Это так, может быть, не вельмі яскрава выглядае, але ну, некая магчымасць. Вось, некая тэма. Таксама, ну, при жаданні еўразвяз можа далучыцца да вот, ініцыятывы Трампа, ну, скажем так, обмен санкцыяў на некія саступкі з беларускага боку. На саступкі, магчыма, у пляне супрацы з Расіяй в вайсковай сферы, магчыма, у сферы вызвалення палітвязняў і правоў чалавека. Наўрад ці ў дадзеным выпадку як бы Францыя такі істотны гулец. Але, ну, тым не менш, Францыя мае вялікую палітычную вагу, і яна таксама можа ініцыяваць некія крокі в этом накірунку, хотя, як я сказаў, ну вот, скажем, пазіцыя Літвы адзінадушша там пакуль нема, далёка. Вось. Але вот вы прыгадалі, і я прыгадаў эту тэму санкцыяў адносна калійных угнаенняў. Ну, Літва аперуе аргументам такім, што да мы нібыта как бы не супраць, но ёсць же над нами рашэнне Еўразвязу. Але ну, рашэнне Еўразвязу, што называецца, не на камні высечаныя. Урэшце рэшт, краіны Еўразвязу могуць сабрацца датэрмінова і нейкія санкцыі альбо скасаваць, альбо как-то трансформовать, альбо придумать юридичную форму, как их обойти. Ну, это так само. Ну и в этом сенсе Франция так само может быть включена в этот диалог. И, до речи, цікаво, на что я звернуў увагу, что Дзярждэпартамент Злучаных Штатаў звярнуўся до 3 краін, до Украины, Литвы и Польши, с просьбой открыть коридор для белорусских калійных угнаенняў. Украина катэгарычна адмовіла, Литва катэгарычна адмовіла, а Польша пакуль маўчыць. Ці мы не ведаем ее адказ, но прынамсі катэгарычнай адмовы нема. Ну вот, скажем, магчыма Польша, магчыма Францыя, можа скласціся нейкі новы кансенсус. Ну і працяг тэмы беларускага калія. На гэтым тыдні ў Менску з Лукашэнкам сустракаўся расійскі мільярдэр Дмітрый Мазепін, які падчас пратэстаў 2020 году выступіў з ідэяй перамоваў паміж Лукашэнкам і апазіцыяй. Мазепін былы ўладальнік буйнога расійскага экспарцёра калія «Уралхім», ён ураджэнец Менску. Давайте паслухаем рэдактарку парталу «Плян Б» Вольгу Лойку. Визит Мазепина, он, безусловно, знаковый для Беларуси и в связи с событиями 2020 года в первую очередь, потому что тогда действительно до сих пор имеется опубликованное письмо Мазепина как главы Белорусско-Российского совета со всякими, наверное, неприятными Лукашенко предложениями вроде создания Комитета национального единства, преодоления политического кризиса и так далее. Там есть и вполне приятные вещи, вроде
того, что Россия не должна, значит, потерять Беларусь из поля зрения, должна тоже там поддержать, внести вклад и сохранить союзное государство и так далее. Но основной посыл там все-таки в том, что в стране есть острый политический кризис, его надо признать, и с участием белорусов, интеллигенции белорусской, представителей бизнеса решать политический конфликт. Ну, я дадам, што Мазепін застаецца акцыянерам Уралхіму і валодае пакетам акцый 48%. І раней ён быў зацікаўлены прадаваць расійскі і беларускі калій разам, бо тады можна было б кантраляваць рынок. Але яшчэ да 2020 года ўлады Беларусі яго прапановы не прымалі. Якая, паводле вас, была асноўная мэта візіту Мазепіна ў Менск і якая асноўная мэта сустрэчы Лукашэнкі з ім? Пра што яны маглі дамовіцца, не дамовіцца? Ну, я лічу, что я не экономист, я не могу, так бы мовить, выкласти схему, но, на мой погляд, яны абмяркоўвалі, як можна выкарыстаць зняццё американских санкций на беларускія калійныя угнаенні. Европа пакуль в этом пытанні насустрач не ідзе, але вот як бы американское вакно для беларускага калія адкрылася. Як ён туды патрапіць? Ну да, зручна было б, скажем, праз Клайпеду, як ён, это такі натуральны шлях. Но на то Мазепін і бізнесовец, каб придумлять розныя схемы. Могут быть какие-то схемы, ведаеце, кшталту свопа, умоўно кажучы, расійскі калій ідзе в беларускую квоту в Штаты, а беларускі калій ідзе спажыўцам расійскага калія. Такія схемы цалкам магчымы. Магчыма, нейкія магчымасці, якія есть у расійскіх партах, у Уралкалія, Мазепін можа імі падзяліцца з Лукашенком, падзяліцца з Беларускалем. Я крышачку фантазірую, но я кажу пра сутнасць схемы. Ёсць магчымасць, з'явіліся новыя магчымасці, якія вынікаюць з рашэння Злучаных Штатаў, і можна выкарыстаць гэтыя магчымасці. То есть тут пікантнасць сітуацыі палягае ў тым, што беларускія калійныя угнаенні пад санкцыямі абвешчанай было, што это за удзел в вайне, за тое, што Беларусь удзельнічае в вайне, а расійскі калій России, которая, она галоўны агрэсар, не под санкциями. И это стварае некие магчымасці манеўру. Вось. И я не выключаю, что два бизнесовца, Мазепин и Лукашенко, они по бизнесу, что называется, и поговорили. Ну, а до речи, что тычыцца вот этой заявы Мазепина 2020 года, он и тады был, скажем так, бизнесовцем. І можна, до речі, пригадати, які змаганні були у Лукашенки з Березовським. Справа Шеремета, і там вони поливали один одного. Ну і що? Нічого. Потім були видатні відносини, коли Березовський з'їхав з Росії, він в Мінськ прилітав, до речі, це відомо. Зустрічався з Лукашенком. Бізнес нічого особистого, гэтак і з Мазепіним. Ну да, сказав тоді. Часы меняются. А выходы приходят новые, и вот магчыма вот это в окно Трампа для белорусского калия, они подумали, как можно было бы супольными высылками его скарыстаць. То наконт вакна Трампа, каб было больш вокнаў, на гэтым тыдні Александр Лукашенко скардзіўся на санкцыі супраць калія генеральнаму дырэктару харчовай і сельскагаспадарчай арганізацыі ААН. Казаў, што санкцыі негатыўна ўплываюць на харчовую бяспеку ва ўсім свеце. А як вы мяркуеце, ці здолеюць ўсё ж улады Беларусы рознымі спосабамі праз розныя вокны прымусіць еўрапейцаў зняць санкцыі на беларускі калій? Складана сказаць. Магчыма, это магчыма. Абмяркоўваюцца розныя схемы. Вот я кажу, скажем, Польша пакуль не адмовіла. Абмяркоўваюцца схемы, я думаю, вы их ведаете. А давайте, чтобы, умовно кажучи, Штаты купляли этот калий на корню, что называется, у Беларуси, и там вошли в бизнеса белорусские. И тогда этот калий, когда он будет приезжать к Клайпеду, это будет уже американский калий. А под санкциями же белорусский, а он уже не белорусский. Вот. Потом, я кажу, такие схемы своп, магчыма, з расейцами, які можна вывозить калий. Вот
калі ласка. Што тычыцца, ці атрымаецца прымусіць еўрапейцаў, не факт. Таму што сапраўды ёсць некае агульнае рашэнне, але калі шмат гульцоў будуць за гэта, я не выключаю, што нейкае рашэнне можна будзе знайсці. От у траўні чакаўся візіт спецпасланніка ЗША Джона Коула. Беларусь адпаведна вызваленне новай групы палітвязняў, якое паабяцаў раней сам Коул. Валер Цапкала на гэтым тыдні ньюсмейкер, і паводле яго версіі Коул был у Менску, але Лукашенко яго не прыняў. Сам Цапкала кажа, што это не 100% пацверджаная інфармацыя, но і пазней сам Джон Коул у сацыяльных сетках зняпраўдзіў паведамленні Цапкалы. Я зараз зачытаю, ён патлумачыў, чаму не ўдзельнічаў у візіце ў Менск разам з прапаведнікам Фрэнклінам Грэмам. Па яго словах, гэта было асабістае рашэнне. Все вы неправільна зразумелі, адказаў ён Валеру Цапкалу. Я не паехаў мінулым разам па ўласным жаданні. Беларусь не ўваходзіла ў мае пляны. Паездка была арганізавана для таго, каб Фрэнклін Грэм мог прапаведаваць, што ён і зрабіў. Мая праца не мела да гэтага ніякага дачынення. На гэты момант невядома пра новы візіт Джона Коула ў Менск. Невядома, ці будзе вызваленне палітвязняў, якой колькасці палітвязняў. Што можа адбывацца ў непублічных перамовах паміж афіцыйным Менскам і прадстаўнікамі прэзідэнта Трампа? Адбывацца можа шмат, але ёсць яшчэ адна публічная лінія, которая можа ўплываць на гэтыя перамовы. Гэта заява дзяржсакратара Марка Рубіо пра тое, што Злучаныя Штаты бяруць паўзу у украінска-расійскіх перамовах. Яны пакуль устрымліваюцца ад высілкаў па тым, як мірыць Кіев і Маскву. Гэта азначае, што прынамсі кантакты паміж Вашынгтонам і Масквой скарачаюцца, рэдукуюцца, таксама прыпыняюцца. І як бы выглядала з Масквы, што кантакты Масквы з Вашынгтонам прыпыняюцца, а кантакты Менску з Вашынгтонам буяюць і квітнеюць. Это нехорошо, подумали в Москве. И Лукашенко это разумеет. И я думаю, что это головная причина, чему с визитом Коула не все гладко. Потому что заморозились перемовы США и России, а в этой ситуации Лукашенко бегче во-первых, бацькі ў пекла, но это бегче менавіта ў пекла. И тому я не выключаю, что он так это крышку дистанцыянаваўся. З іншага боку, на мой погляд, цікавы такі момент, что Злучаныя Штаты не то, что показали там пугу, но показали, что яны могуць і не абмяжоўвацца толькі поглаживанием Лукашенки. Это я маю на увазе информацию, якую агучыў, до речи, и Джон Коул, про то, что у него была размова со Светланой Тихановской. Ранее таких поведомлений не было, нават калі такие контакты и были. То есть, тем самым Злучаныя Штаты, на мой погляд, демонструюць, это было не выпадково зроблено. До речи, цікавая такая загадка, задачка. Паспрабуйте знайсці хотя бы одно фото, где, скажем, Тихановская стояла бы плечо до плеча с Коулом. Складано знайсці. И тому, то, что Коул это агучил, это не просто так, что-то ему в голову стукнуло. Это такая тактика ведения перемовы. Мы можем не только по-хорошему. Мы можем не только обвещать высокоповажанный господар президент. Можем, как казав Сталин Крупской, мы можем знайсці іншую вдову Владимира Ильича. Это тактика, это не значит, что все уже, так сказать, завтра там Тихановскую Трамп примет. Нет, просто такой сигнальчик в Минск, что это не только нам трэба, вам так само трэба. И коли вы затягиваете эту справу, так мы тоже можем затягнуть. И коли вам тут такая, ведаете, подначка, что, господар Лукашенко, вы же диктатор, да? Так вы диктатор, ці Путин вам диктатор, вам диктує? Ты мужик ці не, а? Лукашенко не вельмі приємний такий тролінг. Но, глядячи по всім, зараз элемент этого троллингу,
ён прысутнічае. Ну, я кажу, Лукашенку складана пайсці на сваю гульню, калі Москва фактычна, скажем так, Москве гульню з Вашингтонам замарозілі. Вот вы гаворыце, што складана знайсці фота Ціхановскай і Джона Коўла. Ёсць адно фота, гэта не спецыяльна зробленае фота, дзе яны побач, але гэта калі яны сустракаюць палітзняволеных і яны побач знаходзяцца. Але гэта не фота, якое робіцца звычайна падчас сустрэчы з высокімі палітыкамі. У меня самае апошняе пытанне да вас, Юрый. Ну вот такое развіццё падзею выглядае, што вельмі можа расстроіць палітзняволеных, якія чакаюць вызвалення іх родных, былых палітзняволеных, якія таксама чакаюць вызвалення, але і Трамп гаварыў пра вызваленне вялікай колькасці палітзняволеных, і Джон Кол абяцаў. Гэты працэс не можа так проста спыніцца, як вы мяркуеце? Ну, спыніцца-то можа. Ось, ну, рэшце-рэшт, як бы Лукашенко, што называецца, не клятву на крыві даў, што ён абавязкова вызваліць. Калі у амерыканцаў, скажем, губляецца сэнс в перамовах з Лукашенком, ну, тады вызваленняў не будзе, тады крокаў насустрач не будзе, на жаль. Ці на шчасце, хто як лічыць. Но я думаю все-таки, што Лукашенко все ж таки цікава працягваць гэта, нават рызыкуючы пэўнымі канфліктамі з Москвой. Все-таки хотелось бы в Штаты поехать, и с Трампом сустрэцца, и руку ему потиснуть, и на жыццё поскардзіцца, и на Путина, и на белорусов, на все. Вот. Ну, я думаю, что вот так вот, чтобы это все уже закрылось, скончилось. Урэшце-рэшт, калі вы памятаеце, в мінулым годзе бывалі моманты, калі былі даволі вялікія паўзы паміж візітамі, і таксама нехта казаў, ну все, скончилось, Трампу уже это не цікава, ці Лукашенко это не цікава. Ну, вот оно працягвалася. І я думаю, что в таком як бы стратегічным сэнсе, ну, все-таки Злучаным Штатам цікава эта линия. Это геополитичная линия, как я ее называю, зрабіць з Лукашенку Такаева. Дякую вялікі, Юрый, за вашу экспертызу. Нашим гостем быў палітычны аглядальнік Юрый Дракахрост. Гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы падсумоўваем асноўныя падзеі тыдня. Літва ўжо вядзе афіцыйныя перамовы з Вашынгтонам аб магчымым размяшчэнні амерыканскай ядзернай зброі на сваёй тэрыторыі. Гаворка можа ісці аб размяшчэнні амерыканскіх самалётаў, здольных несці ядзерныя зарады. Я запыталася літоўскага вайсковага эксперта Дарыуса Антанайтіса, ці можна гэта назваць адказам на размяшчэнне расійскага арэшніка на тэрыторыі Беларусі і на нядаўнія расійска-беларускія вучэнні з адпрацоўкай выкарыстання ядзернай зброі. Ну, во-первых, сейчас только идут дискуссии, что можно было бы атомное вооружение дислоцировать в Литве. Какое именно вооружение, об этом тоже не говорят. Но когда мы говорим про Литву, так мы не должны говорить только одной о Литве. Мы должны говорить о странах НАТО и странах Евросоюза. Поэтому если мы говорим о том, чтобы атомное вооружение было бы на территории Литвы, то это только в случае кризиса или в случае войны. Например, если Россия надумала бы напасть на Финляндию, так, естественно, мы бы дали свою территорию, чтобы здесь было бы атомное вооружение. Или, например, если Россия думает или планирует нападать на балтийские страны, Польшу или Финляндию, так это тоже мы перед этим можем разместить. Но то, что это ответ на российская ракета «Орешник» в Беларуси, но это так нету, потому что, во-первых, орешник дислоцировать в Беларуси нет никакого смысла. Наоборот, ты такое вооружение ставишь как можно дальше от границы. Так я не думаю, что это ответ на орешник российского. Тым не менш, каб размяшчэнне ядзернай зброі стала магчымым, Вільня выказала гатоўнасць перагледзець сваю канстытуцыю, якая цяпер забараняе знаходжанне зброі масавага знішчэння на тэрыторыі краіны. Прэзідэнт Літвы падтрымаў магчымыя папраўкі, спаслаўшыся на праблемы бяспекі ў рэгіёне. І сёння міністр абароны Літвы Робертас Каўнас заявіў, што размяшчэнне ядзернай зброі ЗША ў Літве магчымае толькі ў выпадку вайны. Я запыталася літоўскага эксперта, як хутка можна змяніць канстытуцыю Літвы і калі такая зброя магла б з'явіцца ў Літве.
Ну, во-первых, защита и свободы и независимость своей страны — это самый высший приоритет. И защищать нужно независимость и свободу своих людей всеми возможными средствами. Чтобы изменить Конституцию, это нужно немножко время. Это нужно референдум или какой-то другой можно было бы найти способ, но в основном это мы говорим про референдум. Чтобы разместить вооружение, но вооружение атомное — это все-таки не коробок спичек. Это нужна инфраструктура, это нужны и планы, чтобы план был. Это нужно и также разместить подразделения, которые бы охраняли это место. В этом случае были бы американские военные. Это не происходит за месяц или за два. Естественно, если бы начался кризис или началась бы война, эти решения были бы приняты очень быстро, я бы сказал бы, через несколько дней, если была бы война или кризис. І калі ядзерная зброя саюзнікаў з'явіцца ў Літве, ці стане краіна больш абароненай, ці наадварот больш уразлівай, як патэнцыйная цель для России? Для России мы есть цель. Есть у нас атомное вооружение или нет. Мы очень хорошо знаем свою историю. Поэтому мы понимаем, что такое Россия, мы знаем, что такое Россия. В случае, опять же, если мы разместим здесь вооружение атомное, так опять же, это не про Литву, это про НАТО, это про Евросоюз. То есть в этом случае, если мы размещаем атомное вооружение в Литве, это значит, отсюда использовать его было бы удобнее. Не для того, чтобы защитить Литву или что-то, потому что мы не должны говорить только про Литву. Даже для России нет Литвы как один такой объект. Все-таки по операционному планированию для России все балтийские страны — это одна оперативная территория. Страх был сразу, когда Россия напала на Украину в 2022 году. Сейчас, естественно, это все уже переходит на более спокойное думание. Также и наши военные, и другие организации государственные готовятся к возможной войне, если Россия начнет войну против НАТО. И, в общем, конечно, общественность не есть монолит, все одинаково не думают. Есть такие, которые боятся до сих пор, есть такие, которые холодно просто готовятся, но есть такие, которые вообще никто об этом не думает. Ну, естественно, есть и такие, которые ждут этого, то есть прихода России. Так Литва — это демократическая страна, и здесь, конечно, общественность не есть монолитная, но все-таки большинство жителей Литвы, мы готовимся к этому. Мы готовимся не только как быть военными, мы также и готовимся, чтобы смотреть на информационные атаки России, на кибернетические атаки России, которые все время были, когда мы есть свободные. Россия всегда использовала кибернетические атаки информационные против нас. Мы готовимся, потому что мы знаем свою историю. Пока Россия увязла в войне против Украины, так естественно, что физическая атака — это очень маловозможно. Но к тому же, опять же, даже если бы и не было войны в Украине, так как для России начать войну против НАТО — это самоубийство было бы. Но мы знаем, что Россия не всегда думает рационально. На сегодняшний день это тоже, что и происходит каждый день. Это, естественно, разные диверсии, поджигание разных стратегических объектов, это саботаж, это пропаганда, это кибернетические атаки. Это все время происходит, каждый день практически. І якія галоўныя урокі Літва і іншыя краіны НАТО ўжо вынеслі з вайны Расіі супраць Украіны? Ну, во-первых, мы сильнее настолько, насколько мы вместе. Поэтому самое главное — иметь хороших друзей. Все-таки цивилизованные страны поддерживают Украину и в финансовом, и в военном сфере, и в дипломатической сфере, и в сфере инфраструктуры. Один на поле ты не есть воин. Ты всегда должен иметь друзей, ты всегда должен быть в клубе сильных стран. І ці здольны Александр Лукашенко прымаць самастойныя рашэнні ў выпадку, калі Расія вырашыць весці военные дзеянні з тэрыторыі Беларусі? Лукашенко может принять решение, когда картошку собирать, но я не думаю, что он имеет какую-то возможность сделать свое решение на случай какой-то военной операции за границей Беларуси, потому что все-таки армия диктатора принадлежит России. Офицеры белорусской армии все-таки учатся в России. Российские военные тоже есть в Беларуси.
белорусские военные полностью интегрированы в армию России, поэтому сказать, что армия Беларусь независимая, это было бы очень неправда. Гэта быў літоўскі вайсковы эксперт Дарыус Антанайціс. Выданне Financial Times на гэтым тыдні паведаміла, што амерыканскія чыноўнікі вядуць перамовы аб разгортванні ядзерных боегаловак і бамбавікоў у краінах на ўсходнім флангу НАТО. Амерыканская ядзерная зброя цяпер захоўваецца на вайсковых аб'ектах у Нямецчыне, Бельгіі, Італіі, Турцыі, Нідэрляндах і Великабрытаніі. Паводле інфармацыі выдання, Злучаныя Штаты разглядаюць сцэнар з разгортваннем ядзернай зброі ў тых еўрапейскіх краінах НАТО, якія да гэтага часу не былі задзейнічаны ў гэтай праграме. Гэта «Пік свабоды», з вами Ганна Соусь. На гэтым тыдні ў Баранавічах праходзяць вучэнні міліцыі па спыненні масавых беспарадкаў, вучэнні з выкарыстаннем зброі. Такога тыпу вучэння апошнім часам праходзяць па ўсёй Беларусі. Міністр унутраных справаў Беларусі Іван Кубракоў заявіў, што, цытую, «Трэба ўжываць все сродкі, у тым ліку агнястрэльную зброю. Мы да гэтага павінны быць гатовыя. Як сказаў прэзідэнт, паўтарэння падзеяў 2020 года ў краіне не будзе». Канец цытаты. Раней падобныя вучэнні ўлады праводзілі пераважна перад прэзідэнцкімі выбарамі. У іншыя перыяды іх не было. Ці можна назваць гэтыя вучэнні незвычайнымі? Запыталася прадстаўніка ініцыятывы «Белпол» Владимира Жигара. Ну, это достаточно необычное, на самом деле, явление для Беларуси, потому что не только или не столько сами учения вызывают такой интерес, сколько как они проводятся. Если ранее это все-таки проводилось в каких-то полигонах, аэропортах, то есть туда собирались и сотрудники, и там проводили такого рода учения, то сейчас это проводится в городах с задействованием различного рода инфраструктуры городской, перекрываются дороги. И, наверное, очень примечательно, что они готовятся подавлять людей именно безоружных, то есть абсолютно мирные акции протеста по принципу 2020 года. Мы видим это на видео, когда они разгоняют женщин в белом, с цветами. То есть, в принципе, это своего рода и психологическая подготовка сотрудников, которые, когда выбегут из автозака, они не увидят напротив себя людей с автоматами, палками там, или там зажигательной смесью. Нет. То есть перед ними будут находиться вот такие простые белорусы. Возможно, даже кого-то из них они будут лично знать. Это может быть сосед, подруга, либо там бывший одноклассник. И этих людей нужно будет максимально брутально, жестоко задерживать. Режим не перевернул страницу. Режим ни в коем случае не собирается менять свою стратегию поведения. Все, что необходимо будет применить для сохранения власти в руках Лукашенко, будет применяться. Ці ўлады ведаюць аб тым, што хутка могуць пачацца пратэсты, альбо ўлады разумеюць, што нейкія іх дзеянні ў хуткай будучыні могуць такія пратэсты выклікаць? Паслухаем прадстаўніка Белпол. Сама по себе подготовка – это вещь такая рутинная, она бывает, но это если не касается именно противодействия массовым каким-то мероприятиям. Здесь это скорее похоже на то, что они действительно к чему-то готовятся, зная что-то наперед. На сегодняшний день мы можем сказать, что массовые протесты может вызвать нас вот именно прямо сейчас, в настоящее время, несколько таких событий. Например, это пустые холодильники, то есть это какой-то экономический упадок, что крайне маловероятно в настоящее время. Ну, а также, безусловно, какое-то более активное участие Беларуси в войне против Украины, что, в общем-то, сейчас, ну, в процентном соотношении, конечно, выше, чем пустой холодильник. Это ситуация. Но иных факторов, которые могут привести к тому, что встанут простые люди, работники заводов, там, не знаю, водители автобусов, которые просто выйдут на улицы массово, чтобы именно протестовать против того, что происходит, в настоящее время мы не видим. И при этом всем вот здесь стоит отдельно отметить, что Кубраков и вся вот эта банда, так называемая МВД, они прямо говорят о том, что не существует для них никаких законов. И те люди, которые будут стоять напротив
так называемого ОМОНа, это враги народа, с которыми будут поступать максимально жестоко. Потому что, когда они говорят про применение либо использование огнестрельного оружия, они однозначно забывают свой же закон об органах внутренних дел, статья 28 которого гласит, что использование и применение оружия запрещено при значительном скоплении людей, когда от этого могут пострадать посторонние лица. Но здесь в данном случае они готовы применять и использовать оружие. Повторюсь, режим никак не изменился, он не трансформировался и будет защищать власть всеми возможными способами. І на гэтым тыдні ўлады апублікавалі праект закону аб зацвярджэнні бюджэту за мінулы год і аб яго выкананні. І там можна пабачыць лічбы, што было запланавана і якія рэальныя траты выйшлі. І вот паводле гэтага дакументу у мінулым годзе на міліцыю пайшло на 108 мільёнаў рублёў больш ад запланаванага, а на КДБ на 35 мільёнаў больш. На што траціліся грошы, раскажа Ганна Ермакович. Як вынікае са звестак аб дзяржаўных закупках, сёлета Міністэрства ўнутраных справаў збіраецца закупіць 72 адзінкі сродкаў індывідуальнай мабільнасці, а менавіта самакатаў. На гэта плануюць патраціць 225 тысяч рублёў. Дэпартамент фінансаў і тылу хоча купіць некалькі тысяч відэакамераў, больш чым за 1 000 000 рублёў. А вось у пракуратуры трацяцца на вопратку для супрацоўнікаў. Індывідуальны пашыў 31 камплекту гарнітураў для пракурораў каштуе амаль 14 тысяч рублёў. Значную суму выдаткуюць таксама на рамонт кабінету і калідораў у будынку Генеральнай пракуратуры. Акрамя таго, пракуратура Менску хоча купіць 10 партрэтаў Лукашэнкі за 365 рублёў. Агулам жа закупкі пракуратуры больш звязаныя з рамонтам аўтамабіляў, канцылярскімі таварамі, рамонтам будынкаў і тэхнікі. А свежых закупак ад КДБ у адкрытых крыніцах няма. А я запыталася Владимира Жыгара, ці не звязаная цяперашняя сітуацыя проста з тым, што сілавікам трэба засвоіць бюджэт і закласці болей на наступны год. Из того, что нам известно, из того, что есть в open source, да, то есть какая-то информация, да, бюджет МВД стал больше, но при этом всем нужно понимать, что МВД ничего не зарабатывает. Необходимо повышать зарплаты работникам для того, чтобы, это главная сила, главный принцип сохранения власти Лукашенко, это так называемые силовики, поэтому им зарплату необходимо поднимать, есть какая-то индексация и все прочее. Плюс, сколько нам известно, сколько это было в открытых источниках информации, деньги были достаточно внушительно потрачены на приобретение самокатов. Поэтому здесь МВД превысило тот потолок, который у них был. Это не значит, что им в следующий раз дадут больше, но нужно понимать, что, скорее всего, им дадут больше, не дадут больше больницам, детским садам, там, не знаю, еще кому-то не дадут больше, а им дадут больше, потому что именно они сохраняют власть в руках Лукашенко. Ці не хочуць сілавікі праз вучэнні падтрымліваць у грамадстве атмасферу страху і наколькі гэта эффектыўна? Такими действиями, они, в том числе такие действия, они несут пропагандистский характер, потому что это показывают в Беларуси, это показывают в эмиграции, на этом очень акцентируют внимание, это обсуждают под разными углами. И плюс, естественно, сама тренировка, потому что для системы важно, чтобы сотрудники были не только психологически готовы, но и физически готовы, потому что бегать с этими щитами в полное обмундирование, это дело достаточно редкое для среднестатистического милиционера. Это происходит раз в несколько лет. Поэтому он должен быть готов и психологически, и физически. Ну и плюс, естественно, пропаганда, которая показывает о том, что мы готовы, и понятно, что к чему они готовы, и понятно, как они будут действовать. Только непонятно, для чего они готовятся прямо сейчас. Это был представник инициативы «Белпол» Владимир Жыгар. Спявак Алексей Хлястоў выйшаў на волю пасля 14 сутак арышту. Артыста, які апошнія гады быў вымушаны працаваць у таксі, затрымалі 21 траўня. Алексей запісаў відэо на выпадак свайго затрымання, у якім расказаў пра так званыя прафілактычныя размовы з ім, у тым ліку ў Губазіку. У размове з музыказнаўцам, аўтарам каналу Міністэрства сепультуры Александром Чарнухам я пагаварыла пра тое, чаму музыку падтрымліваюць людзі, а ўлады караюць. Мне падаецца, што проста Алексей занадта
моцна публічна выступіў і распавёў пра сябе і пра тое, што з ім здарылася пасля 2020 году. То бок публічна распавёў пра кэнселінг, хаця вось так наўпрост не казаў, што гэта вось рэжым са мной такое зрабіў, але ўсе ўсё зразумелі. Ну і плюс яго гісторыя дастаткова шчырая, тое, што былы вядомы музыкант зараз працуе ў таксі, яна спрацавала вельмі віральна, і ў трэці, у іншых соцсетках, таму людзі сапраўды пачалі яму спачуваць і неяк падтрымліваць. Гэта заўсёды праява салідарнасці, якую улады не вельмі любяць. Як Александр Чарнуха ацэньвае месца і значэнне Алексея Хлястова ў беларускай поп-музыцы? Мне падаецца, што Алексей Хлястов — это такі класічны прадстаўнік беларускай эстрады, рамантык, яго песні скіраваныя на дастаткова шырокую аўдыторыю. Не магу сказаць, што яны сапраўды сучасныя, якасныя, але гэта тое, што трапляла ў шмат каго з беларусаў, і некаторыя песні сапраўды любяць і ведаюць, і гэта паказала тое, што вось калі ён публічна пачаў пісаць пра сваю працу ў таксі, шмат хто пачаў прыгадваць яго песні, слухаць яго песню, згадваць: дык гэта песня Алексея Хлястова, я чуў яе па радыё, бачыў па тэлебачанні. То бок гэтыя песні, яны існавалі самі па сабе, і як заўсёды часта здараецца з прадстаўнікамі беларускай эстрады, песні нехта ведае, а самого спевака не заўсёды. І тут, мне падаецца, спрацавала ўсё разам, і Алексей Хлястов стаў вось такім сімвалам таго, што зараз адбываецца ў беларускай музыцы ў Беларусі. За кратамі ў Беларусі знаходіцца кіраўнік славутага гурту «Палац» Олег Хаменка, музыкі гуртоў «Торбэнд» і «Нізкіс». Удзельнікі гурту «Ірдара» ўжо выйшлі з турмы і выступаюць у эміграцыі. Супраць Сергея Міхалка заведзеная крымінальная справа завочна. Пра атмасферу, у якой жывуць музыкі ў Беларусі, які пазбаўленыя права выступаць, гаворыць музыказнаўца Александр Чарнуха. Атмасфера партызаншчыны, нехта проста піша песні, нікуды іх не выкладвае, нехта спрабуе проста дамаўляцца пра нейкія публічныя выступы, гэта не заўсёды атрымліваецца, але часам атрымліваецца. Напрыклад, мы ведаем, што гурт «Дразды» не мае магчымасці выступаць у Мінску, але яны пры гэтым выступаюць у іншых беларускіх гарадах, тут нібыта ім дазволена гэта рабіць. То бок беларуская музыка, калі мы кажам пра менавіта незалежную беларускую музыку, не лаяльную рэжыму беларускую музыку, яна зараз у глыбокім падполлі і не мае магчымасці выступаць, таму што кожная праява нейкай публічнасці для дзяржавы, яна выглядае як небяспека, таму што выказванне немагчыма кантраляваць, немагчыма сказаць дакладна. Сёння вось артыст збірае вялікую пляцоўку, а заўтра ён там скіруе ўсіх гэтых людзей супраць рэжыму і гэтак далей. То бок гэта небяспека, якую спрабуюць зачысціць і зрабіць цалкам лаяльнае поле, дзе могуць толькі дазволеныя з белых спісаў музыканты выступаць на нейкіх публічных дзяржаўных мерапрыемствах. Ці можа сітуацыя вакол Хлястова стаць сігналам для іншых музыкаў у Беларусі? Безумоўна, гэта сігнал, які трэба расцэньваць як проста не высоўвайцеся, жывіце сваім жыццём. Калі вам не дазволена выступаць, то займайцеся чым заўгодна, але толькі не музыкай. Мы вам не дазваляем гэтага рабіць. А калі вы будзеце публічна пра гэта распавядаць, вось кошт вашай гэтай публічнай камунікацыі са сваімі гледачамі, слухачамі, чытачамі, кім заўгодна. То бок дзяржава вельмі не двусэнсоўныя сігналы пасылае ў публічную прастору, і гэта проста атмасфера страху, яна працягваецца, нічога з гэтага пункту гледжання не змянілася ў Беларусі. І як у гэтай атмасфере страху салідарныя людзі могуць падтрымаць Алексея Хлястова і іншых музыкаў? Мне падаецца, што галоўнае, што могуць рабіць людзі, гэта слухаць песні, падтрымліваць музыкантаў на стрымінгах і проста памятаць пра іх, таму што іншага выйсця зараз няма. Арганізоўваць канцэрты ў эміграцыі — гэта таксама добрая нагода
для музыканта, каб просто паказаць сябе аўдыторыі, зарабіць нейкія грошы, але гэта не заўсёды бяспечна для іх. Таму тут галоўнае, што можна рабіць, гэта памятаць, слухаць, падтрымліваць сваіх. Гэта быў музыказнаўца, аўтар YouTube-каналу Міністэрства сепультуры Александр Чарнуха. На гэтым я, Ганна Соўсь, развітваюся з вамі. З панядзелка па чацвер увечары глядзіце выпускі навінаў на нашым канале. У піку свабоды толькі правераныя навіны і вартыя даверу каментары. Пабачымся.